Вітаем вас, беларуская служба радыё Свабода. Мы на Кастрычніцкай плошчы, гэта самы цэнтр Менску. Сёння, магчыма, сюды прыйдуць людзі, каб адсвяткаваць дзень волі сапраўды ў самым цэнтру Менску. І мы бачым, што тут ужо сабралася, прынамсі, вельмі шмат, дастаткова шмат, каб заўважыць супрацоўнікаў праваахоўных органаў. Яны пакуль што хаваюцца за цывільным адзеннем. Ёсць нарады дарожна-патрульнай службы, як гэта звычайна бывае, калі мяркуецца, што можа нешта адбыцца. Ну і таксама мы маем шматлікія паведамленні. Я асабіста бачыла, што вакол Кастрычніцкай плошчы, а таксама каля вуліцы Валадарскага, куды, магчыма, сёння накіруюцца людзі. Ёсць ужо таксама супрацоўнікі праваахоўных органаў, стаіць спецыяльная тэхніка, стаіць некалькі аўтазакаў, стаяць спецыяльныя аўтобусы. Але насамрэч такога абвяшчэння, што нібыта тут будзе арганізаваная нейкая акцыя, дазволеная ці недазволеная, мы не маем, ніхто такога не паведамляў. Ідэя пра тое, што можна прыйсці на Кастрычніцкую плошчу ў 18:30 25 сакавіка прагучала на прэсавай канферэнцыі палітычных партый 19 сакавіка, калі яны тлумачылі, як будуць святкаваць дзень волі. А гэтае святкаванне ўжо адбылося, гэта была легальная акцыя, дазволеная менскімі ўладамі. Яна адбылася учора ў кіеўскім скверы, яе наведалі некалькі тысяч чалавек. Дык вось падчас гэтай прэсавай канферэнцыі кіраўнік, лідар аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў сказаў, што вот ён прыйдзе 18:30 25 сакавіка на Кастрычніцкую плошчу з кветкамі і рушыць да будынку па адрасе Валадарскага 9, каб ускласці туды гэтыя кветкі. Валадарскага 9 знакавы будынак, менавіта ў ім у 1918 годзе, 101 год таму, была падпісаная трэцяя ўстаўная грамата, якая абвяшчала незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Яшчэ вот нават да часу абвешчанага адным палітыкам засталося досыць вялікая колькасць часу, як найменш больш чым паўгадзіны. Але на хвілінаў 15 таму тут ужо адбылося такое надзвычайнае здарэнне. Актывістка Алена Толстая прыкула сябе ланцужком вось да гэтай, як это нават сказаць, гэта, напэўна, нейкая асвятляльная мачта ці асвятляльны слуп. Мы можам яго цяпер паказаць, хаця я думаю, што вы яго ўжо бачылі ў нашым эфіры. Вось ён проста перад намі такі з клумбамі гарадскімі. Сюды Алена Толстая прыкула сябе, прастаяла некалькі хвілінаў і яе затрымалі. І таксама праверылі дакументы ў тых, хто быў побач, і таксама гэта былі журналісты. Дзе знаходзіцца Алена Толстая? Я цяпер не ведаю, спадзяюся, што рэдактары мне неўзабаве паведамяць, і мы зможам вам таксама гэта распавесці. Што ведаю дакладна, Віталій Рымашэўскі, кіраўнік, адзін з лідараў беларускай хрысціянскай дэмакратыі, ужо склікаў сёння прэсавую канферэнцыю і абвясціў пра тое, што на ягоную сям'ю адбываецца ціск з боку ўладаў супраць ягонага брата, заведзеная справа. І Віталій Рымашэўскі лічыць, што гэта можа быць праявай палітычнага ціску, гэта можа быць звязана якраз такі з ягоным удзелам у арганізацыі святкавання Дня волі, якое адбылося ўчора ў Менску. Справа, тыя дэталі, якія мы ведаем, яны сапраўды выглядаюць дзіўнавата. Нібыта гэтага чалавека, які з'яўляецца сваяком Віталя Рымашэўскага, апытваюць ці хочуць апытаць з нагоды забойства дзяўчыны, якое адбылося ажно ў 1989 годзе. Спадар Рымашэўскі заявіў, што да гэтага яны не маюць аніякага дачынення. Таксама учора быў затрыманы Зміцер Дашкевіч на гэтым мітынгу, які адбываўся ў кіеўскім скверы. Быў затрыманы неўзабаве пасля свайго выступу, вельмі такой гарачай палітычнай прамовы. І вельмі доўга не было вядома, дзе ён знаходзіцца. Адбылося гэтае затрыманне недзе ў сярэдзіне дня ў нядзелю. Сёння пад вечар ягоная жонка Наста Дашкевіч, якая засталася дома з двума малымі дзецьмі, і таксама ўсім вядома, што Дашкевічы чакаюць цяпер і трэцяе дзіця, неўзабаве ў іх мае з'явіцца. Увечары Наста Дашкевіч даведалася, што Зміцер усё ж такі знаходзіцца ў СІЗА, і сёння яго меліся судзіць у судзе цэнтральнага раёна, але
вот я спраўджвала інфармацыю непасрэдна перад тым, як распачаць гэты стрым, і насамрэч не ведаю ніякіх, мы не ведаем ніякіх дэталяў, за што і як Змітра Дашкевіча будуць судзіць. Сёння стала вядома таксама, што ў Віцебску затрыманы вядомы актывіст такога ўжо сталага веку чалавек Барыс Хамайда. Затрыманы ён пры цікавых абставінах. Ён выйшаў на адзіночны пікет і меў пры сабе плакат з цытатай з успамінаў расійскага пісьменніка, лаўрэата Нобелеўскай прэміі Івана Буніна. І там было літаральна 3-4 словы, сярод якіх, у якіх была цытата, што Віцебск горад не рускі. Вот за, можа быць, і не за гэтую, але прынамсі з такім плакатам затрымалі Барыса Хамайду. Таксама за ягоным лёсам мы сочым, што з ім адбываецца. І мяркуючы па актыўнасці вакол гэтага месца, вакол Кастрычніцкай плошчы, мяркуючы па колькасці людзей у цывільным, якія, мы мяркуем, могуць быць супрацоўнікамі праваахоўных органаў, ўсё ж такі чакаецца, што і на Кастрычніцкую плошчу сёння збяруцца людзі, ці прыйдуць людзі, каб адзначыць і адсвяткаваць Дзень волі, які адзначаецца 25 сакавіка. Я нагадаю, што ідэя гэтая прагучала 19 сакавіка на прэсавай канферэнцыі, якую ладзілі палітычныя партыі. Гэта была аб'яднаная грамадзянская партыя, там былі прадстаўнікі руху за свабоду, беларуская хрысціянская дэмакратыя, беларускія сацыял-дэмакраты і кіраўнік, лідар аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў. Ён проста паведаміў на працягу гэтай прэсавай канферэнцыі, што у яго ёсць такая ідэя, што ён 25 сакавіка ўсё ж такі прыйдзе на Кастрычніцкую плошчу ў 18:30, прыйдзе з кветкамі і пойдзе ў бок Валадарскага 9. Гэта будынак, у якім 101 год таму была абвешчаная незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта тая самая падзея, угодкі якой святкуюць кожны год 25 сакавіка. Сёлета 25 сакавіка, святкаванне 25 сакавіка, яно незвычайнае, расцягнулася на некалькі дзён. 23-го у суботу у Гародні сабраліся некалькі тысяч чалавек, якія адсвяткавалі Дзень незалежнасці святочным канцэртам і таксама невялікім мітынгам. Арганізоўвала гэта каманда актывістаў на чале з Эдуардам Пальчысам, Антонам Матолька і Паўлам Белавусам, якія ўжо вядомыя сваім святкаваннем і той такой надзвычайнай праграмы, якую наладзілі, святкуючы 100-годдзе абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі каля опернага тэатра год таму, роўна 25 сакавіка. І на гэтае святкаванне тады прыйшлі 50 тысяч чалавек. Сёлета менскія ўлады ўжо не былі такія ахвочыя дазволіць маштабныя святкаванні. Гэтыя арганізатары спрабавалі атрымаць дазвол на правядзенне такога канцэрта на стадыёне «Дынама». Аднак сам Александр Лукашенко падчас сваёй вялікай размовы з прэзідэнтам, можа, мы будзем трошкі рухацца па плошчы і, можа быць, нейкія дэталі нам будуць больш відавочныя, мы чагосьці не прапусцім. Дык вось Александр Лукашенко падчас вялікай размовы з прэзідэнтам, калі журналісты маглі задаваць яму пытанні, ён асабіста выказаўся супраць таго, каб такога кшталту святкавання было на стадыёне «Дынама». І у выніку арганізацыйная каманда, яны палічылі, што будзе абразай адсвяткаваць такую падзею на, можа быць, трохі і сумна вядомай плошчы Бангалор, дзе звычайна ўжо шмат гадоў праводзяцца апазіцыйныя мітынгі. І перанеслі святкаванне ў горадню. Яно заняло, на падрыхтоўку яго было ўсяго некалькі дзён, але тым не менш маштабны вельмі канцэрт з удзелам самых папулярных беларускіх гуртоў, а таксама выступы знакавых для горадні людзей адбыліся.
Абышлося без затрыманняў, было вельмі ўрачыстае такое вяснавое свята, было вельмі добрае надвор'е, і праз 4-5 гадзінаў людзі разышліся па цэнтры горадні, разышліся ў чырвона-белых сцягах і хадзілі з імі аж да самага позняга вечара. Арганізатары тады са сцэны звярнуліся да людзей з прапановай працягваць святкаванне і 25 сакавіка вывешваць чырвона-белыя сцягі і ўвогуле абазначаць сябе чырвона-белымі колерамі нацыянальнымі у гонар святкавання. І ў сацыяльных сетках мы ўжо бачылі вялікую колькасць пастоў пра тое, як людзі да гэтага закліку далучыліся. Спадар Анатоль, мы ў прамым эфіры Радыё Свабода. Вы тут выпадкова апынуліся? Ну, так скажем, я дубль 2. Калі нешта не атрымаецца там у Міколы, а ён сёння, дарэчы, планаваў яго на 18:30 запрасілі парламентары з Нідерландаў, якія тут знаходзяцца. Я ведаю, што ён хацеў гаварыць пра Дашкевіча, пра іншых палітычных вязняў, пра сітуацыю ў Беларусі. І я ўзяўся яго страхаваць у гэтай сітуацыі, калі яго раптам не атрымаецца дайсці да нідерландскіх дэпутатаў. Ну і калі ў мяне не атрымаецца дайсці, то я думаю, што нехта трэці дойдзе, і ўсё ж такі вот эта сустрэча адбудзецца, яны данясуць. Ну а тое, што яны хацелі прыйсці сюды, лідары правацэнтрыстаў, я лічу, што это, на мой погляд, таксама ахвярна. Яны не прызывалі нікога, але вот яны якраз ідуць. Разам з тым, ўсё ж такі это правільна, што ёсць хоць некалькі людзей, якія робяць акцэнт на палітычны аспект гэтага свята. Дзякуй вялікі, спадар Анатоль Лябедька, шматгадовы лідар аб'яднанай грамадзянскай партыі, нядаўна саступіў гэты пост Мікалаю Казлову, які разам з Віталём Рамашэўскім цяпер накіроўваецца якраз такі вот да журналістаў, напэўна, я скажу, што яны ідуць. Всім добрый дзень, да. Вітаю. Ну, тут уже журналісты, я стрім скончу трохі. Добрый дзень, віншуем всіх са святам. Мы вось ідзем кветкі ўскладаць да памятнага знака. Яшчэ раз падкрэсліваю, калі там нас хтосьці глядзіць у прамым эфіры, мы сёння не заклікаем да несанкцыянаваных мерапрыемстваў. Зміцер Дашкевіч сядзіць і хопіць гэтага. Ну, все ж такі не трэба, каб гэта свята станавілася сумным для нашых сем'яў, для нашых родных, для нашых блізкіх. А мы павіншуем грамадзян, мінакоў з днём волі. Вот такія сцяжкі, некалькі я падару сёння людзям, якія засталіся яшчэ ад мінулай акцыі. Ну і вось кветкамі шануем чырвона-белымі памяць айцоў-заснавальнікаў Беларускай Народнай Рэспублікі. Будзеце чакаць людзей, якія агучвалі гэтую ідэю, што вы прыйдзеце сюды з кветкамі? Можа быць, яшчэ хтосьці? Да, мы говорили, мы пришли, но вы видите, насколько здесь концентрируются силовики. Наверное, мы не будем призывать, чтобы приходили, чтобы задерживали. По Дмитрию Дашкевичу мы видим, что они уже не останавливаются. Им не важно, это праздник или не праздник. Они выполняют свою карательную функцию. Поэтому я думаю, что все должны как-то прийти, возложить цветы, если у них есть такая возможность, если у них они считают для себя это важным. Ну, наверное, какое-то массовое мероприятие мы не будем организовывать. А якія апошнія навіны пра Змітра Дашкевіча? Што-небудзь вядома? Ну, невядома, я дзяжурыў судзе да апошняга, ну, пакуль мне не трэба было ўжо, в прынцыпе, перапранацца, зрэшты, каб, мала ли, сёння нервова зрэагаваць могуць міліцыянты, і вон, яны ідуць, дарэчы, уже. Так што Зміцер Дашкевіч затрыманы, дзе ён, мы не ведаем. Яшчэ якія-небудзь факты пераследу можаце назваць? Если нас задерживать, мы пойдем. Ну вот Віталя Рамашэўскага і Мікалая Казлова затрымліваюць проста ў прамым эфіры. Там ужо, дарэчы, знаходзіцца яшчэ адзін затрыманы на святар. Не ведаю, хто гэта можа быць, хтосьці, хто быў сведкам затрымання гэтага святара, ведае ягонае імя. І я думаю, што там таксама знаходзіцца і Алена Толстая, якую затрымалі, калі яна прыкавала сябе да вот гэтай да вот гэтага ліхтара вялікага, які ёсць на плошчы. Мы на Кастрычніцкай плошчы, Радыё Свабода, у прамым эфіры. Гэта самы цэнтр Менска. Сюды лідары
патрыцкіх рухаў Беларусі прыйшлі, каб з кветкамі, прыйшлі, каб адзначыць Дзень волі, Дзень незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, і меркавалася, што яны з плошчы будуць рушыць у бок будынку на Валадарскага 9. Аднак вот мы іх спынілі на некалькі хвілінаў і іх тут жа затрымалі. Яны паўтарылі для нас, што гэта не планавалася як ніякая акцыя. Яны проста рушылі па праспекце з кветкамі да таго знакавага будынку, у якім 101 год таму была абвешчаная незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну тут сярод журналістаў, напэўна, 2 дзесяткаў журналістаў і такіх, ну, цяжка не пазнаць усё ж такі людзей, якія могуць належаць да праваахоўных органаў. Знаходзіцца яшчэ таксама Анатоль Лябедька. І ў асноўным вот людзі проста, як звычайна, перасоўваюцца праз плошчу ў гэты час дня. Таксама спрабавалі мы даведацца, што адбываецца з Змітром Дашкевічам, якога затрымалі учора пасля ягонага выступа ў кіеўскім скверы. У кіеўскім скверы ў Менску, нагадаю, учора таксама адзначалі Дзень волі. Гэта была дазволеная акцыя. Аднак вот пасля выступа Змітра Дашкевіча затрымалі, доўга не маглі даведацца, дзе ён. Сёння яго меліся прывезці ў суд цэнтральнага раёна. Дагэтуль невядома, на якой падставе яго ўтрымліваюць. І вот цяпер мне перадаюць, што ягоная жонка Наста Дашкевіч паведаміла ў Фейсбуку, што так нічога і невядома, і сёння Змітра ў суд не прывезлі. Мы застаемся на Кастрычніцкай плошчы. Не так спакойна праходзіць Дзень волі, як гэта можна было б меркаваць па тым, як яго адзначалі ў Гародні 23 сакавіка. Тады, я нагадаю, гэта была дазволеная гарадзенскімі ўладамі акцыя з канцэртам і невялікім святочнымі выступамі паміж выступамі музыкаў. На яе прыйшлі некалькі тысяч чалавек. І 4-5 гадзінаў проста пад веснавым сонцам спявалі песні, камунікавалі паміж сабою, размаўлялі, бавілі час разам са сваімі сем'ямі. Ну вот ужо у нядзелю, калі святкаваўся Дзень волі ў Менску, у кіеўскім скверы, сітуацыя памянялася. Віталій Рымашэўскі заявіў праціск на ягоную сям'ю. Таксама быў затрыманы Зміцер Дашкевіч. І, дарэчы, самого Віталя Рымашэўскага учора затрымлівалі, але пасля адпусцілі. Сёння у першай палове дня ў Віцебску быў затрыманы актывіст Барыс Хамайда. Ну, такі невялікі інцыдэнт дарожны, чыста у кагосьці тут запаліўся, задыміўся, прынамсі, рухавік. А пакуль што мы застаемся на плошчы, бо тут ужо адбыліся некалькі затрыманняў. Спачатку затрымалі актывістку Алену Талстую, якая прыкула сябе ланцугом. Добрый дзень. Мы ў прамым эфіры. Добрый день. Я являюсь представителем ГУВД горосполкома. Пожалуйста, отойдите немножко сюда, чтобы не мешать гражданам входить, хорошо? Если можно, с вашей стороны, вот, пожалуйста, около экрана стойте, чтобы люди сейчас с работы ничего не мешали ходить, хорошо? А вы можете, как представитель, дать комментарии по поводу того, почему задержали 2 граждан с цветочками и ленточками? Вы знаете, я сейчас не видел
какое-то воздержание, но если комментарии необходимы, завтра обратитесь, пожалуйста, на официальный сайт ГУВД Мингорисполкома, либо к руководителю пресс-службы ГУВД Мингорисполкома. А оперативную часть вы не можете сказать? Я не находился при действиях никаких, поэтому не могу ничего комментировать. Прадстаўнік управлення ўнутраных справаў гарвыканкама. Вот з'явіўся малады чалавек з бел-чырвона-белым сцяжком. Паспрабуем да яго падысці, раз ён сюды прыйшоў, значыць вы не дарма сюды прыйшлі, так? Я думаю, не дарма. Каго вы спадзяецеся тут сустрэць? Сустрэць такіх жа хлапцоў, дзяўчын, як я, якім троху расстараўся. А што за дзень сёння? Для вас што за дзень? Для мяне дзень волі, дзень свабоды. Паказаць, што я не баюся. А чаго трэба баяцца? Чаго вы думаеце, людзі баяцца? У нас людзі баяцца ўлады, баяцца міліцыі. Гляньце, сколькі іх тут. А вы чаму не баіцеся? Ну, бачыце, сапраўды міліцыі немала, і ўжо былі затрыманыя тут Алена Толстая, актывістка, былі затрыманыя Мікалай Казлоў з аб'яднанай грамадзянскай партыі, быў затрыманы таксама Віталій Рымашэўскі проста вот перад камерамі журналістаў. А што мне баяцца? Я не баюся. А хто вы можете, может, пра сябе распавесці? Я беларус, я нарадзіўся ў Беларусі. Мяне завуць Михаил Савіцкі. Жыву тут, працую. Хачу, каб болей было свабоды, каб не прымушалі. А як бы вы хацелі адсвяткаваць дзень волі? Ну, калі б все было магчыма, які ваш ідэальны быў бы дзень волі? Ідэальны дзень волі, каб сабраўся народ, каб гучала музыка, каб усе улыбались, хадзілі, каб не было столькі супрацоўнікаў міліцыі на кожнага. Каб усе былі шчаслівы. Дзякуй. Нагадайце яшчэ раз, калі ласка, вы Мікалай ці Міхаіл? Прабачце, я прапусціла. Михаил. Дзякуй вялікі. Михаіл Савіцкі, вось адзіны пакуль што чалавек з бел-чырвона-белым сцягам тут на плошчы. Так у адзіночку збіраюцца сюды людзі. Спадарыня Алена Толстая сюды прыйшла адна. І ну вот Мікалай Казлоў і Віталій Рымашэўскі прыйшлі ўдваіх. Вот там яшчэ спрабуюць кагосьці затрымаць. Я бачу чалавек у бел-чырвона-белым шаліку. На жаль, я не бачу, хто гэта. Але да, яго затрымліваюць, вот павялі яго. Не паспеў чалавек дайсці да плошчы. Вот мы кінулі спадара Савіцкага, а яго, напэўна, вельмі верагодна, што раз такая тактыка з боку беларускіх праваахоўных органаў, то і гэтага чалавека могуць затрымаць. Ну вот пабеглі нашыя журналісты. Так, напэўна, такая тактыка, што людзей затрымліваюць. Вот на вуліцы Энгельса, вот каля Купалаўскага тэатру стаіць спецыяльная тэхніка. Мы цяпер можам яе вам паказаць. Дык вот скажу яшчэ раз, што в адзіночку прыходзяць сюды людзі. Адна сюды прыйшла Алена Толстая, прыкула сябе ланцугом вот да гэтага ліхтара вялікага, і яе затрымалі. Віталя Рымашэўскага ўжо затрымалі на нашых вачах, затрымалі Мікалая Казлова, затрымалі яшчэ аднаго чалавека, якога мы вот яго выводзяць, гэтага чалавека. Зараз паспрабуем вам яго паказаць. На ім был бел-чырвона-белы шалік. Хто гэта ён назваў сябе? Не ведаеш гэтага чалавека. Ну, невядома, каго затрымалі. Мы не паспелі спытацца, як зваць гэтага чалавека. Застаецца на плошчы з бел-чырвона-белым сцяжком малады чалавек, спадар Савіцкі. Нешта да яго яшчэ не падышлі, але меркавана, што ўсё ж такі могуць затрымліваць людзей, якія з'яўляюцца сёння на плошчы з
бел-чырвона-белымі сімвалямі. Ідэя, якую агучыў кіраўнік аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў 19 сакавіка на прэсавай канферэнцыі гучала. Нават гэта была не ідэя, ён проста паведаміў, што прыйдзе 25 сакавіка на Кастрычніцкую плошчу з кветкамі і рушыць да будынку па адрасе Валадарскага 9, дзе была абвешчаная незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі 101 год таму. І мы ведаем, што людзям гэтая ідэя прыйшлася даспадобы, і ўжо ёсць людзі, якія проста не праз Кастрычніцкую плошчу, а проста прыходзяць да гэтага будынку і ускладаюць туды кветкі. І мы таксама ведаем, што нейкія людзі гэтыя кветкі забіраюць і не даюць ім там ляжаць, там знаходзіцца. Вот ідзе яшчэ адзін чалавек з кветкамі, ідзе ён, можа быць, гэта проста чалавек, які ідзе з кветкамі. Вось затрымліваюць спадара Савіцкага. Затрымалі нават дваіх чалавек, да яго падышоў малады чалавек, на ім не было ніякіх ні кветак, ён не меў ні бел-чырвона-белай стужкі нават на сабе, проста размаўляў са спадаром Савіцкім, якога мы нядаўна апытвалі ў эфіры, і яго таксама затрымалі, і прычым я б ужо сказала, што больш не жорстка, але досыць энергічна ўжо затрымліваюць людзей. На нашых вачах затрымалі Алену Толстую, Віталя Рымашэўскага, Мікалая Казлова, маладога чалавека, якога мы не даведаліся, як зваць, і спадара Савіцкага, і ягонага знаёмага ці сябра, ці проста чалавек да яго падышоў, невядома, як ён апынуўся, але таксама быў затрыманы. Такім чынам, гэта ўжо 6 чалавек. Так, і яшчэ таксама у аўтамабілі, калі туды запіхвалі затрыманых, было відаць, што там ужо знаходзіцца святар, імя якога я таксама не ведаю, можа быць, яно ўжо вядома, і таксама можна агучыць, хто быў затрыманы на Кастрычніцкай плошчы 25 сакавіка. Думаю, што колькасць затрыманых можна ўжо палічыць агулам, калі па краіне, гэта як мінімум 10 чалавек. Вядома пра... Дакладней, невядома. Вядома, што затрымалі Змітра Дашкевіча учора, але невядома ані за што, ані калі яго будуць судзіць. Была агучана ідэя 23 сакавіка падчас святкавання ў Гародні, каб 25-го, непасрэдна ў дзень волі, людзі пазначалі сябе бел-чырвона-белымі колерамі, вывешвалі сцягі на сваіх офісах, кватэрах. Мы бачылі ў сацыяльных сетках шмат такіх пастоў, людзі сапраўды далучыліся да гэтага закліку. І вядома ўжо цяпер, што некаторыя сцягі здымалі і прымушалі здымаць да спадара Вітаўта Сіўчыка, які жыве ў цэнтры гораду на плошчы Перамогі, і вывесіў сцяг з будынку, у якім ён знаходзіўся. Прыехаў нават адмысловы кран, які гэты сцяг зняў. Плошча Перамогі — гэта сапраўды самы цэнтр гораду, і вот да гэтага ўчынку было такое досыць рашучае стаўленне. Як і да тых, хто прыходзіць сёння на Кастрычніцкую плошчу і хоць неяк абазначае, што ён святкуе дзень волі сёння. Усіх затрымалі, на нашых вачах ўжо затрымалі 7 чалавек. Мы застаемся пакуль на плошчы, таму што калі гэта ідэя была агучаная Мікалаем Казловым некалькі дзён таму, гаварылася пра тое, што
Называўся час 18:30, і таму до 18:30 мы мяркуем усё ж такі пачакаць, можа быць, людзі будуць падыходзіць. А цяпер мне паведамляюць, што нядаўна Лявон Вольскі з іншымі музыкамі, Крамай, з Дмітром Войцюшкевічам абвясціў пра тое, што яны дадуць адкрыты вулічны канцэрт на скрыжаванні вуліц Рэвалюцыйнай і Камсамольскай. Гэта дазволеная тэрыторыя пешаходная, і там часта граюць музыкі. Вот як толькі яны туды прыбылі са сваёй музычнай апаратуры, да іх падышла міліцыя і папярэдзіла іх пра тое, што калі яны пачнуць граць, то на іх адразу складуць пратакол. Гэта адбываецца проста цяпер, вот літаральна ў квартале адсюль. Вот такімі менш маштабнымі, больш сямейнымі, адзінкавымі акцыямі святкуюць Дзень волі ў 2019 годзе. І мы ведаем, што Павел Севярынец, прадстаўнік беларускай хрысціянскай дэмакратыі, які ўжо амаль год стаіць у Курапацкай варце каля сумна вядомай рэстарацыі «Паедзем, паедзім». Ён заклікаў сёння, каб людзі далучаліся да іх у курапатаў, далучаліся да Курапацкай варты. І гэта таксама своеасаблівае адзначэнне Дня волі. Давайте мы, напэўна, ўсё ж такі рушым па горадзе і паглядзім, як адбываецца, што адбываецца насамрэч, а не як адбываецца, што адбываецца з Лявоном Вольскім і з іншымі музыкамі. А да закліку Лявона Вольскага зрабіць сёння вулічны канцэрт далучыліся Зміцер Войцюшкевіч, далучыўся гурт Крама. Бачым яшчэ вот мужчына ў чырвона-белым шаліку з пагоняй. Но варта, напэўна, падысці, запытацца, прынамсі, як іх зваць. Бо верагодна, што іх чакае той жа лёс, што і іншых людзей, якія прыходзяць на плошчу. Добры дзень. Добрый. Можна да вас звярнуцца ў прамым эфіры? Вы ведаеце, што... Не люблю прамыя. Не любіце прамы эфір. Але вы ведаеце, што людзей, якія прыходзяць на плошчу, сёння затрымліваюць? Не ведаю. Не ведаеце. А вы выпадкова тут апынуліся? Ці не выпадкова ў такім шаліку? Ну, я пришел прогуляться по городу. А як вас зваць, можа быць, скажаце? Андрей мяне зовут. А Дзень волі штосьці значыць для вас? Ну, безумоўна. А што? Ну, у гэты дзень адбылася... У гэты дзень адбылася абвяшчэнне БНР, незалежнасці БНР у 18 годзе. Чаму гэта дрэнна? Я не ведаю. Это добра, што гэта адбылося. Дзякуй. Для мяне вельмі шмат значыць. Дзякуй вялікі, Андрей. Толькі што паведамілі, што ўсіх музыкаў, якія прыйшлі сёння, вот цяпер на вуліцу Рэвалюцыйная, Камсамольская, каб зыграць адкрыты вулічны канцэрт, іх затрымалі, і Варашкевіча, і Лявона Вольскага. Што мы нават хацелі толькі што падысці туды і паглядзець, што там будзе адбывацца, але ўжо змянілі свой план, бо там ужо ўсё адбылося. І цяпер застаецца на плошчы спадар Андрей у шаліку чырвона-белым з пагоняй. Вакол яго можна паглядзець, ужо да яго накіроўваюцца людзі, якія, мы мяркуем, з'яўляюцца супрацоўнікамі праваахоўных органаў і будуць яго затрымліваць. Пад'язджае аўтобус. Так гэта адбываецца, можаце пабачыць. У чарговы раз ужо.
Насамрэч нічога нязвыклага, гэта хутчэй традыцыі святкавання дня волі ў Беларусі, калі людзей затрымліваюць толькі за тое, што бачыць іх у бел-чырвона-белых колерах альбо з нацыянальнымі сімвалямі. І трохі гэтая традыцыя праваахоўных органаў альбо стаўлення ўладаў да святкавання дня волі была парушаная. Летась, калі дазволілі вялізную маштабную акцыю каля опернага тэатра. І сёлета ў горадні, калі 23 сакавіка людзей не затрымлівалі, нават калі яны выходзілі за вызначаную плошчу святкавання. Летась, аднак, людзей, якія хадзілі па горадзе з бел-чырвона-белымі сцягамі, альбо нават мелі такія намаляваныя сцяжкі на твары, папярэджвалі, каб яны здымалі, пазбаўляліся ад бел-чырвона-белых сімваляў, і калі яны гэтага не рабілі, іх таксама затрымлівалі, і тады дзесяткі чалавек былі затрыманыя. Я Royal Cheeseburger. Хватит есть меня глазами. Съешь меня. А вось у 2017 годзе былі проста маштабнейшыя затрыманні на хвале акцый супраць дэкрэту аб дармаедаў, калі па ўсёй Беларусі людзі выходзілі на шматлікія акцыі пратэсту. І 25 сакавіка 2017 году запомніцца тым, што на некалькі тысяч чалавек, якія выйшлі ў цэнтр гораду святкаваць, было сабрана неверагодная колькасць міліцыі, неверагодная колькасць спецыяльнай тэхнікі, і былі маштабнейшыя затрыманні. Людзей затрымлівалі, незважаючы на іхны ўзрост, на іхную прафесію, тады затрымлівалі шмат журналістаў. Ну і мы застаемся на Кастрычніцкай плошчы. Таксама агучу, што толькі на нашых вачах затрымалі некалькі чалавек. Гэта Алена Толстая, актывістка, гэта Мікалай Казлоў, лідар аб'яднанай грамадзянай партыі, гэта лідар БХД Віталій Рымашэўскі. Яшчэ затрымалі некалькі чалавек, якія проста прыйшлі на плошчу. Сярод іх чалавек, які назваў сябе Андрэй, чалавек, які назваў сябе па прозвішчы Савіцкі. Яшчэ аднаго маладога чалавека мы не паспелі спытаць, як яго зваць. І бачылі, што ў адной з машынаў таксама ўжо знаходзіўся чалавек у святарскім адзенні. Верагодна, таксама быў затрыманы. Ну і ведаем, што вот літаральна ў квартале адсюль затрымалі музыкаў Лявона Вольскага, з метра Ігара Варашкевіча і з метра Вацюшкевіча, якія абвясцілі пра тое, што яны сыграюць бясплатны канцэрт на вуліцы. І гэта дазволеная тэрыторыя для вулічных музыкаў, там, дзе яны сабраліся. Вот будзем сачыць за тым, што адбываецца з імі. З'явіліся на плошчы таксама назіральнікі. Назіральнікі ад праваабарончай арганізацыі, яны сочаць за тым, каго затрымліваюць, колькі, як затрымліваюць. І таксама на акцыях падлічваюць колькасць удзельнікаў.
Тут прысутнічаў Анатолій Лябедька, шматгадовы кіраўнік лідары аб'яднанай грамадзянскай партыі. Яго не затрымлівалі, прынамсі мы не бачылі, каб яго затрымлівалі. Я таксама не бачу, што ён ёсць тут на плошчы. Ну, напэўна, ён... Напэўна, ён сышоў. Терпкий аромат чая Ахмад Ти возвращает нас туда, где мы счастливы. Ахмад Ти. Подражать сложно, повторить невозможно. Ну, 18:30 гэта час, які назваў Мікалай Казлоў, калі казаў, што прыйдзе сюды 25 сакавіка з кветкамі і накіруецца ў бок вуліцы Валадарскага да дому нумар 9, дзе была абвешчаная незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі 101 год таму. Людзі ўжо прыносілі кветкі да гэтага будынку на працягу дня, аднак іх вельмі хутка забіралі таксама невядомыя людзі, якія не дазволілі ім проста знаходзіцца каля гэтага будынку. От застаюцца на плошчы назіральнікі ад праваабарончых арганізацый, застаюцца журналісты, журналістаў вельмі шмат, ну і застаецца дастатковая колькасць людзей у цывільных, якія мы мяркуем, з'яўляюцца супрацоўнікамі праваахоўных органаў і якія на нашых вачах і на вашых таксама перад камерамі затрымлівалі тых людзей, якія сюды прыходзілі з чырвона-белымі сцягамі і з іншымі пазнакамі. От 2 хлапцоў дык дакладна затрымалі за тое, што на іх былі шалікі ў бел-чырвона-белых колерах. Нагадаю, што у розных месцах праходзяць сёння такія адзінкавыя, можна сказаць, адзіночныя, не адзінкавыя, адзіночныя акцыі і дзеля таго, каб адсвяткаваць Дзень волі, і Лявон Вольскі, беларускі музыка, абвясціў некалькі гадзінаў таму, што ён разам са сваімі сябрамі музыкамі дасць бясплатны вулічны канцэрт на вуліцы Камсамольскай. Ведаем, што адбывалася гэта літаральна 10-15 хвілінаў таму. Яны туды прыехалі, сталі займацца сваім музычным абсталяваннем, музычнай тэхнікай, і да іх падышлі супрацоўнікі міліцыі, які спачатку папярэдзілі пра тое, што ім нельга граць, бо на іх будзе складзены пратакол, а пасля і затрымалі. Мы за гэтым не назіралі, але цяпер мне перадае рэдактар, што там сабраліся людзі і былі вельмі незадаволеныя тым, як затрымлівалі музыкаў, незразумела за што, крычалі ганьба, і нібыта там гэтыя людзі застаюцца. Мы паспрабуем, гэта вельмі блізка, хто не з Менску, гэта літаральна, я думаю, што 4-5 хвілінаў хады пешкі. Паспрабуем зайсці паглядзець, што там адбываецца. На плошчы, на Кастрычніцкай плошчы яшчэ застаюцца журналісты, застаюцца супрацоўнікі праваахоўных органаў, застаюцца назіральнікі. І, уласна, ўсе гэтыя людзі сталі сведкамі толькі такой аднастайнай падзеі, як супрацоўнікі праваахоўных органаў затрымлівалі людзей, якія прыходзілі на плошчу з бел-чырвона-белымі сімвалямі нацыянальнымі, абсалютна ні пра што не папярэджваючы, не тлумачачы, што адбываецца. Гэтых людзей запіхвалі ў такі бусік, які выглядаў як проста звычайны цывільны
аўтамабіль. На вуліцы застаюцца, вот гэта цэнтр горада, досыць шмат патрулёў дарожна-патрульнай службы. Так заўжды бывае, калі нейкія больш-менш надзвычайныя меры прадпрымаюцца па бяспецы ў цэнтры горада, і калі мяркуецца, што нейкая акцыя мае адбыцца, таксама патрулі дарожна-патрульнай службы выстаўляюцца. Я калі ішла на Кастрычніцкую плошчу, бачыла на бліжэйшых вуліцах, што была спецтэхніка, былі адмысловыя аўтобусы. Не так шмат, але тым не менш нейкая гатоўнасць сярод міліцыі абвешчаная менавіта з нагоды гэтага дня. Нагадаю, што мы цяпер рухаемся па самым цэнтры Менску на вуліцу Камсамольская, дзе некалькі хвілінаў таму затрымалі Лявона Вольскага і іншых музыкаў, якія абвясцілі, што яны дадуць бясплатны вулічны канцэрт з нагоды Дня волі. Вельмі такое дзіўна выглядае гэтае затрыманне, таму што музыкі часта граюць на гэтай пляцоўцы, на якой сабраліся Вольскі і іншыя гурты. Рухаемся мы туды, бо сведкамі затрымання Лявона Вольскага і іншых музыкаў было шмат людзей, якія нават сабраліся, каб глядзець на гэта. Перадае наш журналіст адтуль, што людзі былі вельмі незадаволеныя гэтым затрыманнем, крычалі ганьба. І ідзем туды цяпер, таму што нібыта гэтыя людзі там застаюцца. І нагадаю, што Павел Севярынец, кіраўнік адзін з лідараў беларускай хрысціянскай дэмакратыі, заклікаў сёння у Дзень волі далучацца да курапацкай варты. Павел адзін з тых палітыкаў, які ўжо амаль год рэгулярна стаіць у курапацкай варце. Каля такога сумна вядомай рэстарацыі «Паедзем, паядзім». Там некалькі дзесяткаў актывістаў збіраюцца штодня, каб паведамляць наведнікам пра тое, што за месца курапаты, якая за ім стаіць трагічная гісторыя, і спрабуюць пераканаць людзей у тым, што рэстарацыі не месца там, дзе былі забітыя сотні тысяч чалавек. Мы цяпер бачым, гэта вуліца рэвалюцыйная, там сапраўды стаяць людзі. Я не магу яшчэ пакуль сказаць, чаму яны там сабраліся. Гэта тыя людзі, якія хацелі паслухаць канцэрт Лявона Вольскага, ці гэта проста людзі, якія гуляюць, бо гэта досыць люднае месца. Але тое, што там сапраўды ёсць такі не натоўп, ёсць група людзей, і яна выглядае незвычайна. Гэта так. Мы падыходзім да гэтага скрыжавання, дзе звычайна граюць вулічныя музыкі, і куды сёння прыйшоў Лявон Вольскі, іншыя беларускія музыканты, лідар крамы Ігор Варашкевіч і спявак бард Зміцер Выцюшкевіч. Яны абвясцілі, што дадуць бясплатны вулічны канцэрт, і іх затрымалі. Людзі спяваюць песні Вольскага, значыць, нездарма яны сюды тут сабраліся.
Как любить Беларусь, нашу милую маму, треба в розных краях побывать. Зразумеешь, что ты под твоими ногами присланы нерухомо стоять. Разом! Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шакай, шака не достала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шакай, ты не шакай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шакай, шака не достала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шакай, и ты не шакай. Живе Беларусь! Живе! А ён не прыйшоў, яго затрымалі, але мы ў прамым эфіры, я вас папярэджваю. Не ведаем нічога, самі прыйшлі толькі што. Добра, хоць одну песню спомнілі разам. То бок не ведаем нічога. Можа, ў Інстаграм трэба зазірнуць, нешта скажуць там. Не ведаем. Але вы прыйшлі вольскага паслухаць. Канешне, канешне. Конечно, вырашацца, прыспеў на пэўны час, паветрам свабоды. Ну, вот люди сапраўды сабраліся на канцэрт Лявона Вольскага, і мы ведаем, што яго і некалькіх іншых музыкаў вот з гэтага месца, дзе яны хацелі даць вулічны канцэрт, затрымалі. А цяпер людзі, вот, ну, реально дзесяткі людзей тут сабраліся і самі зладзілі сабе канцэрт. Падымі мяне, над песнёю падымі мяне, паветраны шар. А мы ў правым эфіры. А вы бачылі, як што адбылося тут? Скажыце, калі ласка, бо мы былі на Кастрычніцкай плошчы. Прыйшлі музыкі, ось, да іх падышоў нехта з міліцыянтам у цывільным, сказаў Лявону Артуровичу, што ён арганізатар. Вось, ён адмаўляўся ад гэтага, кажа, што вы такое кажаце. І вось стаялі, вырашалі музыкі, што рабіць, пад'ехаў бусік і папрасілі прайсці ўсіх туды. А ўсіх гэта каго? Усіх музыкаў гэта быў Варашкевіч, Войцюшкевіч, Вольскі і Аракелян. 4 чалавекі. Так, падаецца так. Всіх. І павезлі, всіх затрымалі. Дзякуй вялікі. Ну вот пацвердзілася тая інфармацыя, якую мы агучвалі раней. Лявон Вольскі і Ігор Варашкевіч, гэта група Крама, Змізер Войцюшкевіч і Павел Аракелян. Яны былі затрыманыя тут, вот на гэтым месцы. Гэта скрыжаванне вуліцы Рэвалюцыйная і Камсамольская, гэта пешаходная зона. Тут часта бываюць вулічныя музыкі, яны тут часта спяваюць. І ў гэтым няма нічога надзвычайнага. І ніколі я не бачыла, каб міліцыя тут кагосьці затрымлівала з іх. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Рыцемкам сінім зімовай парою у доме бацькоўскім усё так знаёма. Ёсць чым сагрэцца, ёсць дзе схавацца у доме бацькоўскім у матчынай хаце. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Усё так надзейна, усё так грунтоўна, ну што тут дадаць? Хіба што нічога, можна жыць далей, дзень прыйдзе новы. Добра наш паненкі, добра наш панове. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы,
За святом, сябры! Что еще за спорт? Добрый день. А вы на концерт пришли? Да, так само. А мы у прямому эфире Радио Свобода. И что, удалось вам щось послухати? Ні, я прийшла у 6-й годині, десь 26-25 минут. І нічого тут не було. Був гэты автобус синій, який вже забрав музиків. І я не змогла нічого побачити. Ну, як ви до гэтага ставитеся? Ганьба. Все, що я можу сказати. Ну, нельга так поступати, але тому що люди прийшли послухати просто музику, а з ними так поступають. Ну, нельга так. Я розстроєна. Ну, от, напевно, ва ўсіх такі гісторыі мы паспрабуем яшчэ з людзьмі паразмаўляць, але можна з вами говорить? З ким можна поговорити? Ні з ким. Але ви бачили, як затрымлівалі музыку? Конечно, видели. Ну, як это было? Ну, как бы было это... Стоял какой-то черненький микроавтобус с какими-то людьми, которые всегда чего-то боятся. Подошли к нашим, получается, музыкантам, попросили с ними пройти, и все. Потом подошли тоже к музыканту, попросили в красной шапке тоже пройти. Конечно, хотели что-нибудь, ну, как-нибудь сделать так, чтобы их не увезли, но они уехали. И все. Який у вас настрой після этого? Настрой нормальный. Самое главное, ну, то, что хочется сказать нашим гражданам, надо просто объединяться и, честно говоря, высказывать свое мнение и не бояться. Просто выходить и не бояться, и все. С Днем воли! Живе Беларусь! Живе! Вось такія людзі прыйшлі сёння паслухаць Левона Вольскага, Ігора Варашкевіча, Паўла Аракеляна і Змітра Васюшкевіча. Гэта музыкі, якіх затрымалі вот на гэтым месцы. Затрымалі за тое, насамрэч мы не ведаем, за што затрымалі, але вядома, што за некалькі гадзінаў да гэтага Лявон Вольскі паведаміў, што ён на гэтым месцы дасць вулічны канцэрт разам са сваімі сябрамі. Ну, вот канцэрт адбываецца, але без Лявона Вольскага і іншых музыкаў, бо яны затрыманыя і невядома ўвогуле, дзе яны знаходзяцца. Было б, дарэчы, добра даведацца, напэўна, гэта цэнтральны раён, і можна звярнуцца у мясцовае раённае ўпраўленне ўнутраных справаў і даведацца, за што вот Лявон Артурович Вольскі і іншыя музыкі былі затрыманыя. Можна до вас звернутися у прямому ефірі? Вам хоч музику вдалося трохи послухати? Нашу музыку, яку ми самі зробили, так, вдалося. А так, наколькі я ведаю, ми глядзелі стрим, што яго затрымалі і ўсё роўна прыйшлі. Бо гэта заўсёды добра нагода сустрэцца з сябрамі. І што будзеце тут рабіць? Не ведаю, я думаю, пойдзем тусавацца далей. Сёння ўсё-такі свята, трэба неяк азначаць. Якім галоўны дзень яго. Таму разысціся гэта, не сёння. Так а чаму Вольскага затрымалі іншых? Што вы думаеце пра гэта? Прыехалі з інструментамі і бачна, па гэтай вуліцы нельга з інструментамі хадзіць. І ўсё. Так што будьце асцярожныя. Добра, дзякуй. Вось дзяўчаты таксама прыйшлі паслухаць музыку, замест гэтага спявалі самі і пойдуць далей святкаваць. Частка, напэўна, людзей, якая
прайшла праз Кастрычніцкую плошчу, вот накіроўвалася менавіта сюды. От малады чалавек з чырвона-белым шалікам. Можна да вас звярнуцца? Мы ў прамым эфіры Радыё Свабода. Вы на канцэрт прыйшлі. Так. Як вам канцэрт? Ну, файна, што мы паспрабавалі выправіць сітуацыю. Это круто. Лявона Вольскага з міцера Вацюшкевіча, на жаль, няма з намі. Дзесьці яны ўжо паехалі, не па сваёй волі. Все, што, на жаль, нават паспяваць не можам разам. А чаму іх затрымалі, як вы думаеце? Як вы да гэтага ставіцеся? Вы разумееце, любая вось такая ўласная ініцыятыва, яна ўжо караецца. Свабодна думаючыя людзі, вось, это ўжо праблема для сучаснай улады. На жаль. Хаця улада павінна арыентавацца на думаючых людзей, а не на тых, хто не жадае думаць. Все, дзякуй. Дзякуй, тут папярэджваюць, Вы будете привлечены к ответственности в соответствии с действующим законодательством Республики Беларусь. Не хвалюйтесь это. Напоминаю, что к вам может быть применена физическая сила. Вядома, што тут нават уже пад'ехалі аўтазакі да гэтага месца, так што вельмі верагодна. Сотрудников милиции. Ну, звычайна, такога кшталту папярэджанні яны адбываюцца перад тым, як пачынаюцца затрыманні. Мы гуляем. Угрожают собравшимся людям, что до них могут быть применены спецсродки. Люди абураюцца, конечно, гэтымі папярэджаннямі і таксама тымі дзеяннямі, якія затрыманнем Лявона Вольскага і іншых музыкаў. Да вуліцы Камсамольскай ўжо пад'язджаюць аўтазакі, пад'язджаюць машыны ДПС. І вельмі верагодна, што затрыманні будуць адбывацца і звычайна перад такімі дзеяннямі міліцыі вот такія папярэджанні гучаць. А тут приходит какой-то, говорит, нельзя. А гэта пешаходная зона, насамрэч, тут заўжды вельмі шмат людзей і вельмі часта людзі збіраюцца разам, асабліва ў выходныя дні. А вот гэта, напэўна, рухаецца. Пойдзем усё ж такі паглядзім, як маладыя людзі адмаўляюцца сыходзіць і спяваюць, але нейкая спецтэхніка ўжо рухаецца па гэтай вузкай пешаходнай вуліцы. Моя дочка у садочку ружу поліз, ружу поліз, белый ружі. Вон там был магазин пивовозик, в котором все ружу поліз, белый ружі поліз. Вяночки извивае, вяночки извивае, слезки проливае. Маладыя людзі застаюцца на скрыжаванні вуліцы Рэвалюцыйная і Камсамольская ў Менску, адкуль, напэўна, ўжо паўгадзіны таму забралі Лявона Вольскага, Ігора Варашкевіча, Змітра Вацюшкевіча, Паўла Аракеляна і іншых. Забралі за тое, напэўна, што меркавалі яны тут правесці канцэрт. Людзі, якія сабраліся на гэты канцэрт, якія проста сталі сведкамі гэтага затрымання, абураныя
такімі дзеяннямі і засталіся на месцы, спяваюць песні Лявона Вольскага. Ужо прыходзіў супрацоўнік міліцыі, папярэджваў пра тое, што іхныя дзеянні незаконныя, і напэўна ўсё ж такі міліцыя паставілася да гэтага спявання песен як да пэўнай акцыі. Ёсць інфармацыя пра тое, што да вуліцы пад'язджаюць аўтазакі. Яшчэ 5. Кажуць, што 3-4 аўтазакі стаяць ужо на вуліцы Камсамольскай. Гэта такое на вуліцы Камсамольская, гэта вуліца, на якой размешчаны таксама і часткова будынак камітэта дзяржбяспекі, і гэта такое месца, на якім часта размяшчаюць спецыяльную тэхніку, гэта падчас разнастайных акцый. І мяркуючы па тым, што людзей ужо затрымлівалі на Кастрычніцкай плошчы, проста ў нашым жывым эфіры ўжо затрымалі музыкаў і папярэдзілі гэтых маладых людзей, якія тут сабраліся, пра тое, што каб яны разыходзіліся, то затрыманні могуць адбыцца і тут. Калі на Кастрычніцкай плошчы было шмат супрацоўнікаў праваахоўных органаў у цывільным, то тут ужо ёсць людзі ў форме. Таксама вядзецца відэаздымка супрацоўнікам у цывільным. Самая легкая для подхоплива. Всех забрали, кто не было, некому было. А вы могли спасти его. Да, между прочим, да. Добрый дзень, а можна да вас звярнуцца ў жывым эфіры? Як вам сённяшні дзень волі? Шкада, сумна, вельмі. Другие комментарии залишь не буду. Вы бачылі, як затрымлівалі? Так, бачу. Як ставіцеся да гэтага? Адмоўна, безусловно. А чаму вы думаеце, яны так зрабілі? Черговый раз показали свой твар, можно так сказать. Улады показали свой твар. Але чым канцэрт такі страшны? Я не ведаю. Наогул гэта смешна будзе выглядаць, у свеце. Але беларусам сумна, безумоўна. А для света гэта смешна. Вось і все. Што будзеце далей рабіць? Не ведаю. Можа, поеду таксама куды-нибудь. А можа, і дома сёння буду. Не ведаю. Дзякую. Сапраўды перспектыва куды-небудзь паехаць, яна вельмі рэалістычная для гэтых людзей, і, напэўна, тое, што яны тут застаюцца, яны гэтую перспектыву усведамляюць. Мы ўжо былі сведкамі некалькіх затрыманняў сёння. Ужо папярэдзілі людзей, якія тут сабраліся, супрацоўніка міліцыі, пра тое, што ім трэба разыходзіцца. Тым не менш, людзі застаюцца тут. Канешне, іх ужо менш, чым было яшчэ 10-15 хвілінаў таму, але гэтыя людзі тут стаяць не проста так. І вельмі шмат ізноў жа журналістаў. Таксама журналісты ўжо перамясціліся з Кастрычніцкай плошчы
дзе таксама затрымлівалі людзей, сюды ўжо прыйшлі назіральнікі ад праваабарончых арганізацый. Ну і пад'ехалі, як мы ведаем, некалькі аўтазакаў, якія стаяць на вуліцы Камсамольскай. Абмяркоўваюць маладыя людзі, ці праедзе тут аўтазак. Ну тут ёсць такая аўтамабільная зона. Напэўна, калі аўтазак моцна захоча, то праедзе. Сегодня не приедет. Я просто к тому, что с ним это шоу. Нават яшчэ спрабуюць спяваць. Калі мы падыходзілі, спявалі «Тры чарапахі», і гэта быў такі імправізаваны канцэрт, які не ўдалося зрабіць Лявону Вольскаму. Что нам распавялі сведкі? Сведкі распавялі, вот маладого чалавека спытаемся. Можна да вас звярнуцца ў прамым эфіры? Бачылі, як затрымлівалі Лявона? Ну, в прынцыпе, бачылі. Ну тут бы не вельмі было бачна, бо просто бусік пад'ехаў і просто ўсіх музыкаў загрузілі ў бусік. А за што затрымалі? А не сказалі, просто сказалі, што вось, праедземся і все. А вы самі думаеце, за што? Ну як за што? За канцэрт. Вось, не хацелі. Яны сказалі, што Лявон, здаецца бы, арганізатар несанкцыянаванага масавага мерапрыемства тут. А вы поверылі? Мы не поверили, паспрабавалі тут вот спыніць бусік, калі ён сюды прыязджаў, но яны пачалі разворачиваться, мы тут хотя бы люди покричали ганьба. А потым уже стали играть комедию, что нібыта не ведаюць, як іх завуць, і трэба удакладніць іхнія асобы, хто яны такія, вось самыя знакамітыя людзі Беларусі, хто яны такія. Былі не ўпэўнены, таму вырашылі себя в офісе гэта праверыць. Ну, які у вас настрой? Ну, як вам сказать, настрой, конечно ж, все ж таки святочна, але гэта вельмі дзіка, што так адбываецца, што, па сутнасці, людзі мірна вырашылі сасвяткаваць, і вось так атрымліваецца, што не даюць адсвяткаваць нармальна. Вось, гэта дзіка вельмі, на маё меркаванне. Ну, але будзем неяк збірацца і нешта думаць, і святкаваць неяк будзем, бо ж такі свята, дзень волі. Гэта не прадуманая дзяржаўная палітыка. Я думаю, гэта паказвае, якая насамрэч справа з беларусізацыяй, тое, што вось некаторыя лічаць зараз. Яны проста дазволілі карыстацца мовай, але не болей. Ну, вось, здаецца же, музыкі пачалі ім дазваляць выступы ў Менску. Навошта гэта рабіць? Калі такое было апошні раз, каб такіх музыкаў, такіх дзеячаў культуры затрымлівалі проста ў цэнтры Мінска, дзе яны захацелі са сваімі прыхільнікамі пастасавацца. Это не прадумана, і сітуацыя зараз вельмі цяжкая з незалежнасцю Беларусі. Мы насамрэч пад пагрозай. На што разлічваюць улады, калі праводзяць вось такую палітыку, а мы бачым і тут, і на суседняй плошчы, што творится. Я думаю, конечно, не асэнсоўваюць яны до конца рызыкі для самих сябе. А як вы думаеце, што вот такія навіны, як людзі прыйшлі сыграць канцэрт, іх затрымлівалі, што яны кажуць пра Беларусь? Што лічаць супрацоўнікі? Што вот як вам жыць у краіне, у якой музыкантаў затрымліваюць за тое, што яны прыйшлі даць канцэрт? Я думаю, што мы павінны мець цвёрдую пазіцыю наконт гэтага і, безумоўна, асуджаць такія дзеянні, але з іншага боку, я думаю, што мы павінны быць актыўнымі і кожны на сваім працоўным месцы, там, дзе ён працуе, альбо в рамках грамадскіх арганізацый спрабаваць зрабіць нашу краіну лепей, але пры гэтым разумець рэальнасць, што у нас
тут не дэмакратыя, абстаноўка непростая, але ёсць і вонкавыя выклікі да незалежнасці Беларусі. І па ўсіх гэтых пунктах мы павінны быць актыўнымі, быць грамадзянамі і патрыётамі. А што моладзь можа зрабіць, каб пачулі вашу нязгоду ці вашыя меркаванні? Я думаю, что, в принципе, молодь може вийти просто, там, молодь може вийти сьогодні і підтримати усіх тих, кого затримали і на Кастришницькій площі, і тих музиків, кого затримали ось тут, і виказати свою незгоду з гэтага нагоди, що все так відбувається. Я думаю, що все ж таки молодь, тут вельми шмат молоді, і це вельми добре, що молодь вийшла сьогодні відсвяткувати. Ось. Ну і молодь, ось, співали люди тут, і це вже, в принципі, це вже показує протест і от незгоду людей, і от незгоду молоді. Ну, ось так ніяк. Дякую велике. Дякую. Застаюцца ўсё ж такі людзі, тут пераважна гэта маладыя людзі, застаюцца на тым месцы, дзе затрымалі музыкаў Лявона Вольскага, Ігора Варашкевіча, Змітра Вацюшкевіча і Паўла Аракеляна затрымалі пасля таго, як яны абвясцілі, што дадуць тут вулічны канцэрт. Людзі кажуць, што нават спрабавалі выказаць сваю публічную нязгоду з тым, што адбываецца, крычалі ганьба і ўжо папярэдзілі супрацоўнікі міліцыі, каб яны тут не стаялі, каб яны разыходзіліся, тым не менш усё адно людзі застаюцца. Хаця мы ведаем, мы ўжо паведамлялі не раз у жывым эфіры, што вакол гэтай тэрыторыі ўжо стаяць аўтазакі. Сальвадора Дали. Ни Ленина, ни Ленина, ни Карла Линнея, а хиты Шарапахи были. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпризов не будет. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чакання достала. Каб любіць Беларусь, нашу милую маму, трэба в розных краях побывать. Пацверджана, што музыкаў сапраўды затрымалі Вольскага, Варашкевіча, Вацюшкевіча і Аракеляна. Будзем далей сачыць за тым, чым скончыцца для іх гэтае затрыманне. І, канечне, гэта будзе абсалютна беспрэцэдэнтны выпадак, калі гэта будзе мець нейкія наступствы. Я думаю, этот некий автозак меня загрыз. Это, знаешь, новый устрашающий маневр. Мы трохі пагаварылі тут з людзьмі, яны абураныя, расчараваныя тым, што адбылося. Многія прыйшлі спецыяльна для таго, каб паслухаць Лявона Вольскага. Ну, і працягваюць таксама весці відэаздымку людзей, якія тут сабраліся. Свята. Все, дякую за компанію. Трохі людзі камунікуюць паміж сабою, але таксама і ўжо і разыходзяцца. Дзяўчаты, давайте з вами поговоримо. Мы ў прамым эфіры Радыё Свабода. Хто така? Ах, вось так вось, да? Не чапаць вас. На журфаку. Вы просто тут проходили мимо, да? Не, мы тут ёсць, але нас вызываюць до себе людей, якія просто нейкія фотки выкладваюць у інстаграмі, тому я прийшла. Добра, дзякуй вялікі.
Ну, людей ўсё менш, але ўсё адно некаторыя маладыя людзі тут застаюцца. Такое ўжо адчуванне, што нават журналістаў трохі больш, чым моладзі, якая сабралася на канцэрт Лявона Вольскага, пасля ягонага затрымання стала выказваць сваё абурэнне гэтым затрыманнем і спяваць ягоныя песні. Ўжо такое здаецца, што мы ўжо тут шмат з кім і паразмаўлялі. Вядома, што на Кастрычніцкай плошчы проста ў нашым жывым эфіры затрымалі некалькі чалавек. Сочым за іх лёсам, у чым гэтых людзей абвінавачваюць, таму што пры затрыманні ніякіх зусім ім не выказвалі ні просьбаў, ніякіх абвінавачанняў не прад'яўлялі, не прадстаўляліся супрацоўнікі ў цывільным, проста запіхвалі іх у аўтобус. Ну вот мы ведаем, што калі затрымлівалі Лявона Вольскага, то прынамсі яму казалі, што ён можа быць арганізатарам несанкцыянаванага мерапрыемства. Застаюцца. Ужо цяжка зразумець, насамрэч, хто тут застаецца на гэтым месцы так мэтаскіравана, а хто проста гуляе, таму што гэта такая папулярная пешаходная тэрыторыя, папулярнае месца для прагулак. Гэта самы цэнтр гораду. Тут часта збіраюцца людзі з канцэртамі. Такое стала адно з папулярных месцаў для менчукоў, каб бавіць свой час. Ну і вот цяпер, напэўна, большая частка гэтай пляцоўкі запоўненая журналістамі, якія сочаць за тым, як людзі намагаюцца святкаваць Дзень волі 25 сакавіка і чым яны рызыкуюць і чым для іх гэта сканчаецца. Мы, прынамсі, сёння бачылі, што вельмі часта, у пераважнай большасці выпадкаў, гэта сканчаецца затрыманнямі. На наших вачах людзей затрымлівалі проста за тое, што на іх быў чырвона-белы шалік. Ці адзін малады чалавек трымаў у руках чырвона-белы сцяжок маленькі, яго таксама затрымалі. Ты людзі не выкрыквалі аніякіх ні лозунгаў, нічога, з імі нічога не адбывалася, але яны былі затрыманыя. Я сейчас на Лимине после часов. Ведаем таксама, што ў сацыяльных сетках людзі таксама моцна абураныя затрыманнем музыкаў у цэнтры Менску. Зусім недавно ў суботу у горадні згадвалі, што былі такія часы, калі Лявону Вольскаму і іншым музыкам быў вялізны чорны спіс музыкантаў, якім было забаронена выступаць, іх немагчыма было пабачыць на адкрытых пляцоўках. Задавалі нават гэтае пытанне Лявону Вольскаму. Ну вот апынулася, што ў горадні ягоны канцэрт, ягоны выступ быў узгоднены і дазволены, а вот на вуліцах Менску у афіцыйнай, легальнай пешаходнай зоне, дзе часта выступаюць вулічныя музыкі, яму не ўдалося адыграць канцэрт.
Ми почали свой стрим з Кастрычніцкай плошчы з моманту затрымання актывісткі Алены Толстой. Яна прыйшла на Кастрычніцкую плошчу незадоўга да 6 гадзіны вечара і прыкула сябе ланцужком да такога вялікага ліхтара, і яе затрымалі у нашым жывым эфіры. Прыйшлі мы туды таму, што лідар аб'яднанай грамадзяннай партыі Мікалай Казлоў сказаў, паведаміў, што ён хоча прыйсці 25 сакавіка на Кастрычніцкую плошчу з кветкамі і пайсці скласці іх да будынку на Валадарскага 9, дзе 101 год таму была абвешчаная незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Мікалай Казлоў сапраўды прыйшоў з кветкамі на Кастрычніцкую плошчу разам з Віталём Рымашэўскім, іх таксама затрымалі. Затрымалі і іншых людзей, на якіх былі хаця б нейкія прыкметы бел-чырвона-белых колераў, за шалікі, за майкі. Агулам каля 6-7 чалавек затрымалі проста на нашых вачах. Ну і пакуль мы былі на Кастрычніцкай плошчы, Лявон Вольскі разам са сваімі сябрамі-музыкамі прыехаў на вуліцу Камсамольскую. Вот цяпер, дзе мы тут стаім, іх таксама затрымалі. Застаюцца на месцы меркаванага канцэрту журналісты. Яшчэ трошкі застаецца маладых людзей, якіх мы бачылі, калі яны спявалі песні Лявона Вольскага, альбо мы з імі размаўлялі, і яны казалі, што былі сведкамі ягонага затрымання і прыйшлі на ягоны канцэрт. Але збольшага, канешне, тут ужо засталіся журналісты, якія асвятляюць той, як праходзіць дзень волі у Менску 25 сакавіка. Три сайта, да. Шапки нет. Шапки он снял шапку. Застаемся мы на месцы, дзе затрымалі беларускіх музыкаў Лявона Вольскага, Ігора Варашкевіча, Змітра Вацюшкевіча і Паўла Ракеляна. Яны абвясцілі ў сацыяльных сетках, што адыграюць бясплатны вулічны канцэрт. Аднак зрабіць ім гэтага не ўдалося. І затрымалі супрацоўнікі міліцыі, затрымалі на вачах у некалькіх дзесяткаў чалавек, якія сабраліся на гэты канцэрт, і людзі былі моцна абураны і дагэтуль застаюцца на скрыжаванні вуліцы Рэвалюцыйнай і Камсамольская. Пасля затрымання людзі тут спявалі песні Лявона Вольскага, і у нас ёсць відэа, як гэта адбывалася. Мы можам паказаць яго вам у жывым эфіры. Ведаем, маладыя людзі, якія былі на месцы, калі Лявона Вольскага затрымлівалі, ведаем, што супрацоўнікі міліцыі казалі яму, што ён можа быць арганізатарам несанкцыянаванага масавага мерапрыемства. Лявон Вольскі з гэтым не пагаджаўся. Ну, ўсё гэта мы ведаем са словаў сведак. І пасля ўсё ж такі давялося з прычыны праверкі дакументаў усталявання асобы, давялося музыкам трапіць усё ж такі ў пастарунак
І ми вже маємо підтвердження, що яны затрыманыя. І таксама маем відэазапіс гэтага затрымання, які неўзабаве пакажам вам у прамым эфіры. А пакуль што мы застаемся на месцы, бо тут яшчэ ёсць вельмі шмат журналістаў, яшчэ застаюцца людзі, якія прыйшлі на канцэрт Лявона Вольскага. Не меркавалася, што сёння будуць арганізаваныя акцыі, дазволеныя акцыі. Перадае мне рэдактор, што па гарадскім вале праехала калона ў суправаджэнні аўтамабіляў дарожна-патрульнай службы, праехала калона некалькі аўтазакаў, яны павярнулі ў бок вуліцы Валадарскага, дзе знаходзіцца СІЗА. І што там адбываецца, мы пакуль не ведаем, ці гэта проста збіраецца спецыяльная тэхніка, ці сапраўды можна меркаваць, што затрыманых людзей досыць шмат. Ну, на нашых вачах затрымалі некалькі чалавек, і мы ведаем таксама, што яшчэ з учора затрыманы актывіст Зміцер Дашкевіч. А пакуль мы рыхтуем для вас відэа. Падрыхтавалі для вас відэа затрымання беларускіх музыкаў Лявона Вольскага, Ігара Варашкевіча, Змітра Вацюшкевіча і Паўла Аракеляна. Іх затрымалі ў цэнтры горада Менску, калі яны рыхтаваліся да бясплатнага вулічнага канцэрту. Зразумели, что ты ж под твоими ногами прислоны нерухомо стоять. Роком! Гей, ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпризов не будет. Гей, ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Гей, ла-ла-лай, ты не чакай, чаканье достало. Гей, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Живе Беларусь! Живе! Вы побачили відэа затрымання Лявона Вольскага, Ігара Варашкевіча, Змітра Вацюшкевіча і Паўла Аракеляна. Затрымалі іх абсалютна гэтаксама, як затрымлівалі і іншых актывістаў. Такі самы мікрааўтобус, у якіх запіхвалі людзей і на вашых, і на нашых вачах на Кастрычніцкай плошчы. Ведаем ужо пацверджанае гэтае затрыманне. Будзем чакаць, чым яно скончыцца. Гэта сапраўды дзіўная падзея, таму што на гэтым месцы часта праводзяцца вулічныя канцэрты. І я, прынамсі, асабіста, ходзячы па гэтых вуліцах, ні разу не бачыла, каб у міліцыянтаў былі вялікія прэтэнзіі да гэтых людзей. На гэтым месцы застаюцца яшчэ збольшага, канечне, гэта журналісты. Пасля засталіся людзі, якія спявалі песні Лявона Вольскага, але цяпер гэта некалькі дзесяткаў журналістаў, якія сочаць за тым, як праходзяць. Я уже не ведаю нават, як сказаць, як праходзіць святкаванне Дня волі 25 сакавіка 2019 года, ці як праходзіць затрыманне ў Дзень волі, таму што асаблівых святкаванняў мы не пабачылі, але мы бачылі, як на нашых вачах затрымлівалі людзей, як
якія мелі хаця б найменшыя прыкметы на сабе белага колеру, затрымлівалі людзей за шалікі, людзей, якія мелі шалікі, затрымлівалі людзей у майках з пагоняй. І цяпер вот ўсё ж такі людзі не зыходзяць, чакаюць, што адбудзецца, можа быць, нават чакаюць, што Лявон Вольскі вернецца сюды і ўсё ж такі зладзіць канцэрт, але гэта пакуль што невядома і, можа быць, нават трохі неверагодная сітуацыя, каб такое адбылося. Ведаем, што на вуліцах Менску была спецыяльная тэхніка, яна таксама набліжалася і да гэтага месца. Былі аўтазакі, былі спецыяльныя аўтобусы, і вось нядаўна, некалькі хвілінаў таму, колона з аўтазакаў звярнула ў бок вуліцы Валадарскага, дзе знаходзіцца СІЗА. Мы не ведаем, што там адбываецца, мяркуючы па тым, што тэрыторыя ўжо проста на нашых вачах апусцела, варта падвесці вынікі таго, што вы бачылі, што было ў нашым жывым эфіры. А ў нашым жывым эфіры на Кастрычніцкай плошчы затрымалі некалькі чалавек. Проста на нашых вачах затрымалі актывістку Алену Толстую, калі яна прыкула сябе ланцужком да ліхтара. Таксама затрымалі лідара аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалая Казлова, затрымалі лідара БХД Віталя Рымашэўскага. Сёння Віталь Рымашэўскі ўжо склікаў прэсавую канферэнцыю і абвяшчаў пра тое, што адбываецца ціск на ягоную сям'ю. Таксама нічога не вядома пра Змітра Дашкевіча, якога затрымалі ўчора пасля святкавання ў кіеўскім скверы. Ён там выступіў з такой палымянай прамовы, яго затрымалі. Сёння меліся яго судзіць у цэнтральным судзе, але ягоная жонка Наста Дашкевіч паведаміла, што ў суд яго так і не прывезлі. Ну і вот сканчаецца дзень волі у гэтым нашым прамым эфіры тым, што мы знаходзімся на месцы, дзе гадзіну таму меркаваўся адбыцца канцэрт Лявона Вольскага, Ігора Варашкевіча, Змітра Васюшкевіча і Паўла Ракіляна. Яны напісалі ў сацыяльных сетках, што сёння дзень волі, будзе канцэрт. Ён будзе на вуліцы, ён будзе бясплатны, можна прыходзіць. Людзі прыйшлі і музыкаў затрымалі проста на іхных вачах. Яшчэ яны нават не пачалі выступаць. Пасля гэтага людзі стаялі гадзіну, спявалі песні Лявона Вольскага. Папярэдзілі пра тое, што міліцыя папярэдзіла пра тое, што ім варта разыходзіцца, інакш да іх можа быць прымененая сіла, аднак людзі не разышліся і засталіся тут. І сілы таксама да іх не прымянілі. Ну і вот цяпер на гэтай пляцоўцы застаюцца некалькі журналістаў. Будзем паведамляць, па-першае, будзем сачыць за лёсам тых, каго ўжо затрымалі, і будзем паведамляць, як праходзяць апошнія гадзіны дня волі 25 сакавіка 2019 года. Нагадаю, што арганізатары святкавання ў горадні звярнуліся з прапановай ладзіць легальныя феерверкі, вывешваць бел-чырвона-белыя сцягі, і яшчэ ёсць яшчэ магчымасць даведацца і іншыя навіны пра тое, як праходзіць дзень волі. Заставайцеся з намі, усе самыя гарачыя навіны будуць на нашым сайце, ў нашых сацыяльных сетках. Таксама абяцаем вам цікавыя жывыя эфіры. Усяго найлепшага. У нас батя шутил. Первый кидальщик Я так
в автозаке? Так, я звоню. Комментируй разворот. Я тебе сказала, но не